Для нас весціць ён. Авэ, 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 Марыя, авэ, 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 Марыя. Дык пойдзем да маці праз свет поўны слёз, каб скласці на рукі Марыі наш лёс. Авэ, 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 Марыя, авэ, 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 Марыя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння на святой Імшы праз заступніцтва святога Арханёла Міхала хочам даручаць усе інтэнцыі, якія былі прачытаныя, усе інтэнцыі, якія носім у нашых сэрцах, і будзем прасіць заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб абараняў нас ад злога, каб дапамагаў нам крочыць да святасці. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой Імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфескіх. Браты, падпарадкоўвайцеся адзін аднаму ў боязі Хрыстовай. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам сваім, як Пану, бо муж – галава жонкі, як і Хрыстос – галава Касцёла. Ён – Збаўца цела. Таму, як Касцёл падпарадкоўваецца Хрысту, так і жонкі падпарадкоўваюцца мужам ва ўсім. Мужы, любіце сваіх жонак, як і Хрыстос палюбіў Касцёл і аддаў сябе за яго, каб асвяціць яго, ачысціўшы купеллю вады ў слове, каб ён з'явіўся перад ім слаўным Касцёлам, які не мае плямы, ні заганы, нічога небудзь падобнага, і каб ён быў святы і беззаганны. Так павінны мужы любіць сваіх жонак, як сваё цела. Хто любіць сваю жонку, любіць самога сябе. Бо ніхто ніколі не меў нянавісці да свайго цела, але корміць і даглядае яго, як і Хрыстус свой Касцёл. Бо мы члены цела Ягонага. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці, і злучыцца з жонкай сваёй, і будуць двое адным целам. Вялікая таямніца гэта, а кажу я ў дачыненні да Хрыста і да Касцёла. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана, хто ходзіць ягонымі шляхамі. Плён працы рук сваіх будзеш спажываць, будзеш шчаслівы, і добра табе будзе. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Жонка твая, як урадлівая вінаградная лаза, у сценах дому твайго. Сыны твае, як аліўкавыя парасткі, вакол стала твайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Вось так будзе благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Няхай благаславіць цябе Пан Сіёну, і ўбачыш дабрабыт Ерусаліма ва ўсе дні жыцця твайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Алелюя, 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 алелюя. Праслаўляю Цябе, Ойча, Пане неба і зямлі, бо таямніцы валадарства Ты аб'явіў дзецям. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў: «Да чаго падобнае валадарства Божае, і з чым параўнаю яго? Яно падобнае да гарчычнага зерня, якое ўзяў чалавек і пасадзіў у садзе сваім. І вырасла яно, і стала вялікім дрэвам, і птушкі нябесныя хаваліся ў галлі яго». І зноў сказаў: «З чым параўнаю валадарства Божае? Яно падобнае да закваскі, якую жанчына ўзяла і паклала ў тры меры мукі, аж усё скісла». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прыгожае сёння Слова Божае, асабліва на першае чытанне, гаворыць о сямейным жыцці, вельмі добра, о сужэнстве. Таксама другое чытанне гаворыць аб вялікіх пладах, якія могуць выйсці, так канкрэтна ў псальме напісана: «Плён працы рук сваіх будзеш спажываць». Далей, як прыгожа напісана, жонка твая, як урадлівая вінаградная лаза, сыны твае, як аліўкавыя парасткі. Гаворыць упрост усё аб пладах. І ў канцы канцоў гаворыць Евангелле сёння пра гэтае гарчычнае зерня, якое стала вялікім дрэвам. І так, злучаючы ўсё, яксьці мне прыпомніўся вобраз, калісьці ў школе мы гэта рабілі, трэба было скласці дрэва генеалагічнае, хіба добра сказаў, якое паказвае папросту ўсё гэта дрэва вялікае, маю сям'ю, якая была, якая ёсць. І так, гледзячы на сённяшняе Евангелие і Слова Божае, так сапраўды усвядоміў, як вельмі кожны з нас павінен шанаваць сваю сям'ю і сваіх найбліжшых. Бо кожны з нас сапраўды, як гэты плод, які ёсць на гэтым дзерэве, ёсць вельмі важны. Кожны з нас з'яўляецца адзін для аднаго вялікім дарам, дадзеным нам ад Бога. Кожны з нас папросту узрастае, і кожны з нас павінен дзяліцца паміж асаблівым чынам блізкімі гэтай любоўю. Поэтому, гледзячы на сённяшняе Слова Божае, няхай кожны з нас у сваім сэрцы падзякуе за тыя асобы, якія ёсць найбліжэй мяне, за мужа, за жонку, за дзяцей, за ўнукаў, а таксама хай памоліцца за тых, хто ўжо адышоў да жыцця вечнага. Пане Божа. Да Бога, які прыходзіць нам на дапамогу і адорвае нас сваёй любоўю і ласкай, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за Касцёл, каб ён указваў людзям дарогу да нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў ласцы, якую атрымалі ад Хрыста ў сакраменце сужэнства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія церпяць голад, каб яны атрымалі належную дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх інтэнцыях, якіх адпраўляецца святая Імша, просячы, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы адчувалі радасць ад штодзённай сустрэчы з Богам і ўмелі дзяліцца радасцю і любоўю з бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты паклікаў нас з цемры да свайго цудоўнага святла. Выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб моцай Тваёй праўды мы перамагалі цемру бязвер'я і граху. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая сяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові, больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, з нашымі святымі анёламі-ахоўнікамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе. Каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Любові. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наш Пан хлеб нябесны між намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае. Пакорна сыходзіць да нас. Прытулак слабым дае літасціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль. І сум разганяе, надзеі святло. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд, прамень з неба шле у даліну пакут, каб шлях чалавеку дабром асвятляць. У сэрцах паневе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе, о свету збаўленне, з грахоў нас абмый, і моцай сваёю ад злога укрый. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхаіл, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Ой, свяціся, Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нам, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала даручаем нас саміх, нашы сем'і, нашу бацькаўшчыну, наш народ, нашу парафію, усіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім у інтэнцыі ўратавання свету ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Просім у інтэнцыі новых святых і многіх пакліканняў да службы святарскай і законнай. І просім асаблівым чынам у тых інтэнцыях, якім была адпраўлена святая Імша. Святы Арханёле Міхале, наш магутны заступнік перад Богам, мы шчыра дзякуем Табе за атрыманае дабрадзейства і просім аб новых з даверам і з жывой надзеяй. Ты наш апякун і памочнік. Спадзяёмся на Тваю магутнасць, дабрыню. і незвычайную гатоўнасць падтрымліваць нас. Выслухай нашыя просьбы і прыйдзі нам на дапамогу, калі мы будзем моцна прасіць Цябе і няспынна ўсклікаць, заступіся за нас перад Богам. Заступіся за нас перад Богам. Арханёле Божы, заступіся за нас перад Богам. Цудзе стварэння, заступіся за нас перад Богам. Князю найлепшы, заступіся за нас перад Богам. Абаронца законаў Бога Стварыцеля, заступіся за нас перад Богам. Аднаўляльнік Божага ладу, заступіся за нас перад Богам. Давераны Пана, заступіся за нас перад Богам. Першы ўшанавальнік Бога чалавека, заступіся за нас перад Богам. Харунжы Святога Крыжа, Заступіся за нас перад Богам. Рыцар Багародзіцы, Заступіся за нас перад Богам. Кіраўнік нябеснага двара, Заступіся за нас перад Богам. Гетман анёльскіх атрадаў, Заступіся за нас перад Богам. Меч, які карае збунтаваных духаў, Заступіся за нас перад Богам. Адвечны праціўнік сатаны, Заступіся за нас перад Богам. Шанавальнік праўды і пакоры, Заступіся за нас перад Богам. Прыклад кантэмпляцыі Бога, Заступіся за нас перад Богам. Узор малітвы і ахвяры, Заступіся за нас перад Богам. Вясёлка сярод буры спакусаў, Заступіся за нас перад Богам. Апякуне паміраючых, Заступіся за нас перад Богам. Добразычлівы вернік заслугам, Заступіся за нас перад Богам. Прадвеснік збаўлення, Заступіся за нас перад Богам. Памочнік душаў чысцовых, Заступіся за нас перад Богам. Праваднік душаў на шляху да неба, Заступіся за нас перад Богам. Анёл-ахоўнік Касцёла, Заступіся за нас перад Богам. Апякун Хрыстовых намеснікаў, Заступіся за нас перад Богам. Абаронца сталіцы хрысціянства, Заступіся за нас перад Богам. Апора каталіцкіх місіянераў, Заступіся за нас перад Богам. Дух, які ўсім служыць, Заступіся за нас. Моліся за нас, перад Богам. Слаўны Цудатворца, Заступіся за нас перад Богам. Молімся. Волат нябёсаў і найлепшы абаронца душаў, мы чакаем благаслаўлёнага плёну Твайго заступніцтва за нас і за ўсіх тых, каго Ты хочаш адарыць ласкамі. Няхай нашы супольныя просьбы за кожнага з нас, за нашы сем'і і парафіі, за ўсе супольнасці, народы і ўвесь святы Касцёл стануць крыніцай Божага благаслаўлення на векі вечныя. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Навэнна да святога Юды Тадэвуша у інтэнцыі хутчэйшага вяртання арцыбіскупа Тадэвуша Канусевіча на радзіму, дзень дзявяты. О святы Юда Тадэвуш, славуты апостал, няхай навекі будзе благаслаўлёна імя Тваё, няхай павялічваецца колькасць тых, хто ўшаноўвае Цябе. Да іх належу і я і буду належаць аж да майго апошняга ўздыху, бо маё сэрца, мая душа і ўся істота мая адчуваюць збаўленчую праўду, абвешчаную спрадвеку, што кожнаму, хто малітоўна працягне да Цябе рукі і шчыра з найвялікшай верай папросіць у Цябе паратунку і дапамогі, таму Ты не адмовіш у сваім заступніцтве. Буду праслаўляць Цябе і абвяшчаць хвалу Твайго імя, бо праз Тваё заступніцтва сыходзіць на мяне Божае благаслаўленне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамэнта у сваім шчасце, Рождество здоровье права, Бог новый заповед, што нам розум не тлумачыць, святой веры прынясем. Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што паводзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана. У кожным моманце, у хлебе нажывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, у кожным моманце, у хлебе нажывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, у кожным моманце, у хлебе нажывы, у сакраменце. У хлебе нажывы, у сакраменце.